Ці можа міністр фінансаў стаць паўстанцам, а мытны кантралёр пісаць музыку? Можа. Так рабіў наш герой Міхал Клеафас Агінскі, найбольш вядомы дзякуючы свайму паланезу «Развітання з радзімай». Ён нарадзіўся ў сям'і, дзе мужчыны адвеку займалі высокія пасады. Міхала чакаў той жа лёс. У 7 гадоў ён займаўся навукамі да 16 гадзін на дзень. Для музыкі таксама знаходзіўся час. Аднак тыя ўрокі Агінскі згадваў як нудныя і стомныя. Шахматы займалі яго намнога больш. У 20 гадоў Міхал Клеафас Агінскі стаў дэпутатам Сойму Рэчы Паспалітай. У 21 кантраляваў мытню на мяжы Літвы і Расіі. Ён быў настолькі прынцыповым, што знаёмыя сталі скардзіцца ягонаму бацьку. Бацька напісаў Міхалу: «Не адступай ад шляху гонору і цноты, палажыся на Бога, паважай законы і кіруйся сваім сумленнем». Пазбавіліся Міхала іншым шляхам, выправілі паслом у Галандыю. А ў 28 гадоў ён ужо быў падскарбіем Вялікага княства Літоўскага, гэта значыць міністрам фінансаў. Якія адкрываліся перспектывы? Але ў 1794 Міхал стаў пад сцягі Касцюшкі. На ўласныя сродкі ён узброіў батальён з 500 інсургентаў і ўзначаліў яго. На патрэбы паўстання Агінскі ахвяраваў 188 тысяч злотых, на сучасныя грошы мільёны даляраў. У сутычках з царскім войскам ён ледзь не загінуў. Пасля паўстання ў маладога графа не было ні кала, ні двара. Калі маёнткі ўдалося вярнуць коштам прысягі Кацярыне II, усе яны аказаліся ў непад'ёмных даўгах. Дапамог багаты дзядзька, які падарыў пляменніку Залесся. Тут Агінскі і напіша «Развітання з радзімай». У маёнтак ён уклаў усю сваю энергію, пабудаваў новы палац, разбіў сад, завёў заапарк і аранжарэю. Маёнтак знаходзіўся на шляху Санкт-Петербурга ў Варшаву, і тут часта спыняліся важныя госці. Асабліва любілі яны хатні аркестр Агінскага. На віланчэлі граў Юзаф Казлоўскі, які і навучыў малога Міхала музыцы. Старэйшая дачка Амілія грала на фартэпіяна, іспанец Аскудэра на скрыпцы, а галоўнай скрыпкай быў сам Агінскі. Музыка графа Агінскага гучала па ўсёй Еўропе, але зусім не развітання з радзімай было нумар 1. Еўропа фанацела ад паланеза смерці. Аднойчы ў Дрэздане маладая немка спытала ў кампазітара, ці не ведаў ён трагічна загінулага Агінскага, чый паланез смерці немагчыма слухаць без слёз. Агінскі не ўтрымаўся ад смеху. Ён сыграў той самы паланез, падзякаваў паненцы за цікаўнасць і паведаміў, што аплакваць аўтара не трэба, бо той жывы. Немка не паверыла. Адкуль узяўся міф пра мёртвага аўтара? Як толькі з'явіўся паланез смерці, з'явілася і гісторыя. Маўляў, аўтар яго застрэліўся, калі ўбачыў, як каханая танчыць з іншым пад ягоную музыку. Гісторыю прыдумалі выдаўцы нотных зборнікаў. У любую эпоху продажы перадусім. Пісаў Міхал Клеафас не толькі паланезы. Ён выдаў некалькі тамоў мемуараў і лісты аб музыцы. Адсюль мы ведаем, што творы Агінскага чыстая імправізацыя. Як і ў шахматах, ён давяраў інтуіцыі і натхненню. Нягледзячы на паразу паўстання Касцюшкі, Міхал Клеафас не губляў надзею аднавіць Вялікае княства Літоўскае. Гэтым разам ён дзейнічаў мудра, замест зброі аргументы, замест крыві атрамант. У 1811 годзе ён распрацаваў праект, як аднавіць княства ў межах Расійскай імперыі. Праект аддаў проста ў рукі імператору Аляксандру I. У іх былі даволі цёплыя стасункі. Агінскі стаў таемным дарадцам Аляксандра. Выгоды імперыі Агінскі тлумачыў так. Гордыя сваім паходжаннем літвіны, нягледзячы на аб'яднанне з Польшай, захавалі свае звычаі, свой грамадзянскі кодэкс, мясцовае кіраванне, войска, суд, міністраў і нават сойм. Я перакананы, што калі б з часу далучэння да Расіі забраных польскіх зямель была з іх утворана адна правінцыя, захавана імя Літвы і пакінуты яе даўнія правы, то тады іншаземны ўплыў трапляў бы туды з цяжкасцю. Па факце, княства мусіла стаць буфернай дзяржавай. Аляксандру ідэя спадабалася, ён даў згоду. Паспелі напісаць праект канстытуцыі, паводле якой цягам 10 гадоў у Літве мусілі скасаваць прыгоннае права, на 40 гадоў раней, чым у Расіі. Але ў праекта знайшліся ворагі. Пад ціскам Аляксандр I адмовіўся ад ужо дадзенай згоды. Агінскі не здаваўся. Цяпер ён звярнуўся да Напалеона. Спачатку напісаў оперу пра подзвігі Банапарта ў Егіпце. Потым напісаў Напалеону ліст, але адказу так і не прыйшло. Што да асабістага, у жыцці Міхала Клеафаса 2 гісторыі кахання.
Першы шлюб з Ізабелай Ласоцкай, яны былі разам 14 гадоў, перажылі паўстання, аднак шлюб распаўся. Другой жонкай графа стала італьянка Марыя де Неры. Іх гісторыю не назавеш звычайнай. Марыя трапіла ў Вільню, калі выйшла замуж за Нагорскага, паўстанца Касцюшкі. Муж прывёз яе ў Літву і памёр. Да Марыі стаў заляцацца стары генерал. Жанчына дала яму ключ ад чорнага ходу. Аднак генерал быў занадта паважны для такіх прыгодаў і вырашыў зрабіць Марыі прапанову. Поўнай рашучасці ён прыйшоў да італьянскай красуні і вельмі здзівіўся, калі ўбачыў, што яна не адна. У Марыі гасцяваў наш Міхал Клеафас. Пасля такой сцэны Агінскі не меў іншага выйсця, акрамя як ажаніцца. У гэтым шлюбе нарадзілася 4 дзяцей. Але і тут не было хэпі-энду. У апошняе падарожжа ў Італію Агінскі з'ехаў адзін. Апошнім зямным прыстанкам графа стала Фларэнцыя. Тут 15 кастрычніка 1833 года жыццё славутага графа скончылася. Яго пахавалі ў пантэоне Санта-Крочы, побач са слыннымі італьянцамі Галілеем, Макіявелі, Мікеланджела і Расіні.